Нешта я не бачу стрима, як звычайна. Добрый вечер, добрый вечер. Чым мы сёння займаемся? Мы гуляем у Zone Dark. Мы зараз знаходзімся ў трэцім эпізодзе. Гэта асноўная гісторыя зараз. Мы трапілі да моманта, дзе нам патрэбна выратаваць чалавека, у якога дыябет. І каб выратаваць яго, нам патрэбна яму прынесці лекі, канкрэтна інсулін. На жаль, інсуліну навокал нідзе няма, і адзінае месца, дзе ён тэарэтычна можа быць сярод багажу самалёта, які разбіўся. Гэта чалавек прыбыў на гэтым самалёце. Ён, ну як прыбыў, разбіўся. Вось. І мы зараз туды і пойдзем. Я скончыў папярэдні раз на тым, што ўжо выйшаў з вёскі невялічкай і ўжо накіраваўся да гэтага самалёту. Я зараз хутчэй усё замярзаю дзесьці па дарозе. Прыкладна так. Замярзаем. Давайте, можа, вяртаемся да паселішча зноў. Мы не вельмі далёка, насамрэч, калі паглядзець так на мапу. Лепей вяртацца і сагрэцца зноў. І потым паспрабаваць, калі сонца выйдзе ўжо паўнавартасна. Вітаю, вулчара. Я спадзяюся, адсюль я змагу спусціцца і дайсці зноў да паселішча. Бо інакш мы так замёрзнем, мы не дойдзем да гэтага самалёту. Гэта 100%. Яшчэ і надвор'е сапсавалася. Бачна дым. Давай. Топай. Оу. Магчыма, мы тут не спусцімся? Патрэбна вось у той дом зараз вяртацца, каб сагрэцца, бо у нас была спроба дайсці да самалёту, але мы замёрзлі па дарозе значна хутчэй, чым патрэбна. І вылдаю самалёта, я вважаю, што гэта самая цяжкая частка. Не здзіўлюся. Увогуле, я не вельмі ўпэўнены, што можам пацягнуць такі паход туды. Бо літаральна, адзінае, што я ўпэўнены, гэта тое, што зараз пры ідэальным надвор'і на вуліцы я магу падсагравацца днём. Але гэта толькі пры ідэальным надвор'і. Это значыць, што адзін варыянт, як дабрацца да самалёта і не самазабіцца, гэта знайсці, рабіць сабе нейкае сховішча кожны раз, то бок развесці вогнішча праз некаторыя часткі, то бок, напрыклад, тут на скрыжаванні, а тут і яшчэ бліжэй да самалёту. І сагравацца ў іх. Гэта адзіны варыянт, які я бачу. Зараз жа у нас есть верагоднасць падчапіць што-небудзь, бо мы прамёрзнем наскрозь. Давай, калі ласка, тут можна спусціцца. Так, цудоўна. Бяжым назад, пакуль не замёрзлі. Мы ідзем яшчэ і супраць ветра, што не дапамагае. О, нам яшчэ і складана несці тое, што мы несем. Вітаю, Арыгана. Вітаю. Мы зараз вяртаемся зноў. Мы паспрабавалі дабрацца да самалёта, але я згарнуў з дарогі і крыху падзамёрз. Я зараз вяртаюся зноў у будынак, сагрэюся там, зраблю яшчэ адну спробу. Я зраблю гульню крыху цішэй. Тут вецер не так перашкаджае, я іду хутчэй. Так, мы страчваем наше здароўе вельмі хутка. Гэтага дакладна не хапіла бы, калі б мы пайшлі да самалёту. Блін, да гэтага дома яшчэ далёка. Пойдзем праз раку.
Мне падаецца, ўсе гэтыя дамы закалочаныя, так? Мы добраліся, там сагрэемся, мы ўжо амаль. Не жадаю змерзнуць і атрымаць хваробу нейкую. Што ўвогуле па статусу? Мінус 31 на вуліцы, ад уплыў ветру мінус 20. Адчуваецца як мінус 27. Капздец. Мне так падаецца, мы такую сувору яшчэ не сустракалі, калі гулялі за Маккензі. Вітаю, станорчык. Её гульня Мінск, так, яна ёсць у спісе зараз. Я нават яе паспрабаваў. Мне тады пасля размовы я яе паспрабаваў, і мне стало проста цікава. Што за яна не вельмі яна вартая стрыма. Мы можам, але там дакладна гульні можна 20 хвілін максимум. Так, тут яшчэ падсагрэемся. Тут жа адчуваецца як 44 у нашым адзенні. Так, наше перахаладжэнне зараз знікае пакрыху. Вантробы 3% высушана. Но з гэтага ўсяго, мне падаецца, карысця ніякай не будзе, так? Ці можа атрымаецца нешта выкінуць? Павязкі ўвогуле у мяне колькі павязак? 5 павязак. Нормально. Непатрэбнага адзення. 100 балаў нікуды я магу перакінуць на што-небудзь. Калі ёсць жаданне і вялікае жаданне ёсць прасунуць Менск, мы можам у яго пагуляць у выніку. Просто я не бачу ёй сэнса на 2 гадзіны. Калі Дмітрый не з'еў нашыя вантробы, не-не-не, ён на іх толькі паглядае галоднымі вачыма. Там просто што з Менскам я, можа, тады бы рабіў стрым чаго-небудзь яшчэ. Бо 2 гадзіны ў яго гуляць, ну там просто няма геймплеем 20 гадзін, 2 гадзіны. Там можа максимум 20 хвілін. Так, а мы амаль сагрэліся, тут вельмі цёпла. Адзінае што, рызыка перахаладжэння ўсё яшчэ высокая. Я не ўпэўнены, мне хутчэй за ўсё варта пачакаць, пакуль яна сыдзе ўвогуле. Калі так, нам прыйдзецца яшчэ тут затрымацца. Я ведаю, што я магу зрабіць. Я магу зрабіць сабе гарбаткі. Так, дзе яна? Ем? Бо яна дасць баф сагравання, і мне падаецца, ён нам дапаможа ад перахаладжэння. Альбо хоць... Так, вось он трымаецца баф. Але ён літаральна на 1 гадзінку, не той, каб моцны. Ці варта рызыкнуць і пайсці да самалёту зараз? Мне падаецца, ёсць верагоднасць, што нашае здароўе проста ўляціць. Імгненна. Так, яшчэ раз, прыкідваем. Што я магу зрабіць альтэрнатыўнага? Тут ёсць будынак, свіран, у які я магу схавацца. Але я не ўпэўнены, што я магу тут прайсці, хутчэй за ўсё не. Альбо так. Прасцей за ўсё будзе ісці па дарозе, але я не ўпэўнены, што тут па дарозе штосьці ёсць, дзе схавацца. Комбінаваны стрым, адразу хадзіць па Менску і распавядаць анекдоты на немізе. Так, это не тое, што нам патрэбна.
Мне падаецца. Мы дачакаемся рызыку перахаладжэння, каб яна знізілася яшчэ ніжэй. Тады можна і паесці. Але такая справа. Я нешта мог пагрэць тут у каміне гатаваць. Пыльная бляшанка свініны з фасолей. Давайте яе. Угу. І адразу з'едзем. Бо саграванне яшчэ зноў да 1 гадзіны перайшоў. Окей. Рызыка перахаладжэння зараз знікне. Так, знікла. Ну, мне падаецца добра. Зноў наш выхад. Паспрабуем. Паглядзім, як далёка ў нас атрымаецца зайсці. Калі не, мы разгарнемся і пойдзем назад зноў. Бо нам патрэбна лепей адзенне. Без лепшага адзення мы далёка не сыдзем. Думаю... А, вось яны, кромкачы. Так. Мы замерзаем. Я не здзіўлена, хутчэй за ўсё на... Мінус 28, на дворы є такое сабе. Персікі засталіся не ўпэўнены. Я бы зараз нават хвіліну не страчваў на гэта. Я толькі праверыць. Бо наша моц зараз толькі ў тым, што мы хуценька можам ісці. Адзінае, што нас ратуе, гэта вось гэтая дарога, па якой мы хутка перасоўваемся. І дзень. У любым астатнім выпадку мы хутчэй за ўсё замерзнем. У нас ёсць зараз верагодна дайсці кудысьці да бяспечнага месца. Калі там будзе дзесьці завалена снегам, ужо будзе праблема. Так, у стрельбы 11 патронаў. У лука есть 3 стрелы. Я не карыстаўся ім, не умею. А у рэвальвера 13. Плюс яшчэ 6 у самім барабане. Окей. Калі што, адбіцца ад ваўкоў мы зможам. Колькі у нас фальшфейраў? Я ўзяў з сабой гэтыя... як яны? Марскія. Яны могуць адпудзіць ваўкоў. І нам патрэбна вось туды далёка. Хутчэй за ўсё зробім адзін прыпынак па дарозе. Есці ў цёплым месцы. Прыйдзецца разводзіць агонь. Оу, ветер у твар. Не-не-не, ветер, толькі не ветер. А, нас вельмі запавольнівае ён. Запавольвае. Так, ён справа. Яшчэ плюс-мінус норм. Мы можам абысці яго. В ідэале, каб ён дуў нам у спіну. Але ж мы ўсё ж такі падзамёрзнем з ім. Так. І гэта нават не сярэдзіна дня. Час ёсць. О, машина. Это ўжо штосьці, толькі агонь мы там не развядзем. А што там ёсць? Там дарога ідзе электрычнасць кудысьці. Папярэдні раз, калі я... Давайте машину хутенька праверым. Папярэдні раз, калі я сышоў з дарогі... О, мядзведь! Не-не-не-не-не. Нічога не ведаю. Так, мы тут ўсё яшчэ змярзаем. Гэта не варыянт тут хавацца.
Здесь надеюсь, меня это проигнорую. Так. Что я подобрал нечто. Паляўнічы нож. Мне падаецца, у меня есть. Так. Так, есть. Статус 83. Гэты 88. Невеличкая розница. Посидим тут. Поедим штосьці. Чым менш вага, тым прасцей нам будзе. Зноў вяртаемся. Вага 36 килограммов. У нас есть одна з пахне, вось што я не подумал. Трэба есть не персики, не персики, не газіроўку, а вось гэтае мясо есть. Бо у нас 3 килограмма мяса, якія насамрэч не той, каб шмат калорый даюць. Ну як, нармальную колькасць, але яно пакрыху вельмі падае. То бок вага значна вышэй, чым тыя калорыі, якія мы атрымліваем з гэтага. Трэба было пачынаць з мяса. Ну што, мядзедзь? Отчапіўся? Отчапіўся. Ідзем адсюль, хутчэй. Не варыянт, не будзем зазіраць туды. Развалены дом нейкі бачу. А вось, по дорозе хутчэй за ўсё ідзем. Мне падаецца, там пячора. Не? Не, там не пячора. Не, няма. Разваленыя дамы яны нам не падыйдуць. Можа, нейкае месца для рыбалова ёсць на рацэ? Чи ўсё няма? Мядзедзік нас ігнаруе? Не, ён нас заўважыў, але потым мы схаваліся ў машыне і ён забіў нас. Так, у гэтай хаце мы можам, па ідэі, развесці агонь. Хутчэй за ўсё, буркі там не будзе ніякай. Пагрэцца не атрымаецца, але ж агонь у сэнсе, што можам... І гэтае месца хоць неяк прыкрытае ад ветру. Ёсць. Тут ёсць дрывяная печ. Нават дровы. Ведаеце што? Развядзем. Это ідэальнае месца. Драўніна распалка. Возьмем гэтыя дровы і закінем іх туды. Драўніна няхай застанецца. Дровы дадаем. Яшчэ вось эту драўніну з сабой. Дасадтык не патрэбны. Вугаль там ёсць, калі што, але зараз ён таксама не патрэбны. У нас ёсць яго, калі што. І закіну пару кавалкаў. Гэта на 5 гадзін. Значна больш, чым мне патрэбна. Але ён будзе цяплее, так нам будзе цяплее. Кидаю пумба каманд. Так. Что у нас есть? Добро. Граемся тут. Мне падаецца, нічога не патрэбна з ежы гатаваць. Блин, я пазбавіўся ад мяса пры першай жа магчымасці. Это было бы лепей. Мы на паўдарогі. Амаль на паўдарогі. Ужо няблагам. Ідзем далей. Калі нам пашанцуе, на абратнай дарозе мы яшчэ можам зазірнуць у гэтае месца, і там усё яшчэ будзе гарэць агонь. Па ваге 35,93. Не той, каб добра. О? Что за... Землетрус? Что за... Окей. Сподіваюся, мене тут зараз снегом не занесе.
Дзіўна. Так, гэта шлях павінен нас прывесці да самалёту. Самалёт дзесьці ўверсе, што таксама не дапамагае нам, прыйдзецца ўгару ісці. Сярэдзіна дня. Па часу добра, мне падаецца, мы паспеем і туды і назад. Адзінае, што нам прыйдзецца некаторы час патраціць на шуканне самого самалёту, бо мы не ведаем дакладна, дзе... Мы не проста прыйдзем туды і забярэм інсулін, мы не ведаем, дзе ён. А ён павінен быць дзесьці там, але невядома, колькі часу нам спатрэбіцца, каб шукаць увесь самалёт. Ды і невядома, што карыснага мы там знойдзем. Можа, мы знойдзем цяжкія рэчы, якія бы мы жадалі сабой забраць, а яны будуць занадта шмат важыць. Краху замерзаем. Ну, як по краху, даволі хутка. Што у нас па... Мінус 24, мінус 18 ад ветру, адчуваецца як мінус 18. І памром над імі ад сквапнасці. Ёсць такая верагоднасць, я сквапны. Я ожидаю ўсё забраць, калі магчымасць ёсць. Але ж паглядзім. Паглядзім, наколькі гэта будзе нешта каштоўнае. О, там хатка ёсць. Спадзяюся, не разваленая. Праца можна яшчэ, мне падаецца, кудысьці ўсісці туды далей, на поўнач. Так, вось хатка. І там каля яе воўк. Оу. Это гэтыя хлопцы. Что такое? Блин, не трапил. Забили. Монда слип отправляется 2500. Дякую велике. Так, у нас есть забитый воўк. Ўсё разабраць яго мы не зможам, у нас просто не будзе часу, колькі займе. Мяса нам не патрэбна, скура толькі дзеля скуры, калі што, 30 хвілін. А давайте тратим 30 хвілін, каб мы замерзаем. Я думаю, у хаце мы сагрэемся. Так. Добра, мы схаваліся. А моносліп яшчэ 9500. Вось яна, свежая скура воўка. Яна даволі шмат важыць, але тэарэтычна, калі б мы умелі гэта рабіць, мы маглі бы зрабіць сабе самаробныя абмоткі для рук і самаробная хустка, які хутчэй за ўсё горш, чым тое, што ёсць у нас. А ці мы не ў курсе, якая павінна адпужваць ваўкоў? Вось я не ведаю, ці адпужвае яна. Мне ёсць сумневы. Азіроўка гісторыя ўцешнай даліны. Давайте пачытаем. Заснаваная ў 1919-м, скрыжаванне Томпсона застаецца адзінай вялікай супольнасцю ва ўцешнай даліне. Мясцовыя жыхары ў асноўным займаліся фермерствам, працавалі ў шахтах, таму адрозненне ад іншых раёнаў вострава Вялікага Мядзведзя гэты аддалены гарадок можа пахваліць сваёй унікальнай гісторыяй прамысловых узлётаў і падзенняў. З-за росту сейсмічнай актыўнасці, якая прывяла да дэстабілізацыі рэгіёну, наступнае пакаленне жыхароў даліны было вымушана закрыць шахты. А разам з прыходам мясцовых актывістаў, якія намагаліся перашкоджыць развіццю новай прамысловасці, ва ўцешнай даліне горад паступова пачаў прыходзіць да заняпаду. Окей.
Еды. Додалі. Я ще би зазирнув з нашим ліхтариком, оглядів кожний кавалочок. Залікай, ласка, стрими падовготемри на YouTube, каб я їх переглядіти мог. Мне падаецца, зараз стрымы на Ютубе трошки не паспяваюць літаральна на пару дзён. Я могу зараз блытаць, але мне падавалася, што я ўсё заліў амаль на папярэднім тыдню. Можа літаральна пару дзён. Так, там былі суцяшальныя яшчэ. Так што большую частку дакладна можна. Можа няма стрыма ў чацвер, які быў. Вось, трэба просто паглядзі па гэтым самым. Па плейлістах там павінна быць усё ў адным плейлісце. Прыстойныя шарсцяныя шкарпэты. Мне падаецца, у мяне не шарсцяныя шкарпэты. Праверкай, ласка. Бо павінна быць, павінна быць. Шкарпэты давайте проверим новые. Так, я забыўся уже. Вось яны. У мяне новыя і так. Не, яны не патрэбны гэтыя. Можна кінуць іх на зямлю. Каніна мне хапала. Мы тут за гэты час яшчэ і сагрэемся трошки, таму у нас будзе сітуацыя трошки лепей. Едзе мяса. Добра. Ну добра, пакуль што пасядзім тут пагрэемся. Ёсць у мяне штосьці, што мне не патрэбна, што я магу выкінуць. У мяне 2 ліхтара. Адзін з іх амаль скончыўся па паліву. Мне трэба было ім карыстацца. Можа ад яго пазбавіцца? Просто выкінуць. Чаму ён не абіраецца, я не разумею. Ну так, мне абіраецца той, які мне не патрэбна. Дзе не заправіць, сабраць. Але ж гэта... Калі я яго збяру, куды павінецца паліва тады? Просто збіраць яе цэлую гадзіну. Я не ўпэўнены, што гэта добрая ідэя. Тут ёсць свініна. Ежа, насамрэч. Я кінуў гэты ліхтар, але раз ім. Ён кілаграм важыць. І мне не патрэбна ўвогуле. Вось. Будзе трошки лягчэй. Яшчэ сагрэюся. Хаця... Навошта мне сагравацца? Мы у гэты самы... Каля самалёту там агня паўно. Мы чай за ўсё сагрэемся аб самалёт. Без праблем, Ревенс. Цудоўна, бо я не ведаю, як прамаваць свае... Калі што, давайте так. Калі вы не паглядзелі стрымы, не атрымалася паглядзець стрымы на Твічы, яны праз некаторы час знікаюць, то я прапаную вам зазірнуць на YouTube. У мяне ёсць асабісты канал для архіву стрымоў, які я закідваю ўсё. Ён даступны, яго можна пабачыць у About секцыі, аба мне у Твічы. Ось, я яшчэ, можа, налажу бота, які будзе закідваць такія ссылкі, спасылачкі ў чацік час ад часу, каб нагадваць, што існуюць. І сёння яшчэ, калі ўжо пайшла размова аб Ютубе, то ёсць асноўны канал, на якім пакуль існуюць толькі... давайте крыху пакіну на гэтым цікавым месцы. Агляджу, што у нас тут ёсць. Сам на Sky адпраўляецца 500, дзякую вялікі. Так, гэта канал са стрымам. Дзякуй вялікі, Рэган. Дык вось якая навіна. Сёння ёсць асноўны канал, ён проста называецца Angry Raref. На ім зараз знаходзяцца 2 нарэзкі, якія зрабілі са стрымоў па стыксу, але я думаю, у мяне ёсць ідэі, як яго пашыраць і рабіць больш рознага варыянта контенту, то бок там будзе не толькі нарэзкі, а рознае. Пакуль не дакладна ўпэўнены, як мне накіроўвацца да таго, чаго я жадаю рабіць па тыпу як эсэ па гульнях. Паглядзім, як будзе атрымлівацца. Вось, свае думкі, нейкія меркаванні, можа яшчэ штосьці накідваць. Але пакуль спыніўся на нарэзачках.
Так вось, для тых, каму падабаюцца нарэзкі, гэта навіна для вас. Сёння будзе трэцяя нарэзка па стыксу, прыкладна ў 20:30 па Менску. Не прыкладна, там літаральна па раскладзе яна ў гэты момант павінна выйсці. Это прыкладна тады, калі мы сканчуем стрым. Дзякуй вялікі, Рэгана. Так. Злакаў батончык. Looks like this has been here a while. Давайте возьмем. З'езжу, у нас не настолькі ўсё цудоўна. Эсэ, ну, так, у сэнсе фармат я не ведаю, як яго назваць, калі мне цікавіць нешта ў гульне, і мне ёсць жаданне распавесці пра яе. Вось в такім выпадку гэта будзе хутчэй доўгая нейкая гісторыя, якую я буду распавядаць некаторы час, і гэта могуць быць відэа вельмі вялікага фармата, але я не зраблю такое адразу, у мяне няма досведу такога дастатковага. Мы зараз спрабуем пачыняць багажнікі. Нічога няма. Все пустое. Разважальное відео гутаркового формату. Идеальное описание. Идеальное описание того, что я ожидаю робить. Так. Каб я не пераблытаў, мне патрэбна по той дарозе пайсці, каб трапіць да самалёта. Вось там дым бачна. Так, рэвальвер перазараджаны. Волкі зніклі кудысьці. Не тое, каб холодно зараз. Чаму так добра? Мінус 16, мінус 14. Мінус 16 да паветра, ветер мінус 14. Адчуваецца як мінус 7. Ну, гэта цёпла па мясцовым меркам. Давай. В ідеалі было яшчэ што-небудзь скінуць бы. Але пакуль нормально, сойдзе. Так, самолет разбіўся дзесьці тут. Я яго пакуль не бачу. Дым вось у той напрамку. Я чую крумкачоў, але яны проста пралеталі міма. Мне падаецца, я бачу ўжо так, вось там кавалкі самалёта. Можна скупацца? Так. Добра падыходзячая тэмпература. Мінус 14 у адзенні. Так, там нейкая хатка была, я яе знесла. Па падзенні. Оу, яго раскідала як. Окей. Давайте зазерну ближе до хатки. Цвікадзёры, які нам не патрэбна. Шотачки, бейсбольные кепки, ўсё гэта херня. Навокал больше не бачу нічога. Там яшчэ одна хата нейкая. Сама разваленая. У меня павінна атрымацца пролезці скрозь самолет. Выглядае, что так. Что это у нас? Газировка. Ежа з самолета. 620 калорий. Не вельмі эффектыўна, але ці можна яе падагрэць? Давайте возьмем с собой. Газировку уже брать не буду. Треба только от ежи подбавиться. Не от ежи, а от мяса, якое у нас. Так. Аналітичный батончик. Добре. Не памятаю, колькі у меня шпрыцаў. Возьму яшчэ один. Или нават ён ёсць. Не могуць выратаваць мне жыццё, гэта дакладна.
гэта чым кніга. Вулчары, я таксама хацела рабіць відэо эсэ пра кіно, але гэтаму трэба ўвесь час прысвячаць з маім перфекцыянізмам. Я разумею, пра што ты. І замінае вельмі жаданне зрабіць лепей, оно не дапамагае. Гэта і добра адначасова і дрэнна. Hope nobody needs this anymore. Так. Багажы, можа, нейкае адзенне будзе яшчэ лепей, чым за наша. Бо пра кіно ў беларускім ютубе нічога няма. Не ўпэўнены, я не шукаў, таму пацвердзіць гэта не магу ніяк. Вось, але так, я разумею, пра што ты. Нават калі яно ёсць, яго складана знайсці. Вось, а калі ёсць жаданне самастойна зрабіць, то чаму не? Адзінае, што зноў жа эсэ. Так, кашуля. Не падойдуць. Не падыдзе мне. Тонкі шерсцяны шведер. Хутчэй за ўсё будзе херня. Альбо не так блага. This pack is getting kind of heavy. Ён будзе трошечки лепей. Крышечку зусім. Ён не будзе бараніць ад гэтага, ад ветра так моцна. Але вадастойкасць яго вышэй. Мне падаецца, яны можа нават і параўнальна нолькавыя. Не ўпэўнены. Давайте возьмем. Шведер Астрид. Колькі ён важыць? 0,25. Пакуль пакінем. Не тое, каб зусім шмат важыць, потым зменім, можа, наше рашэнне. Well, this stuff will come in Шерсцяныя handy. ракавіцы. Мне падаецца, яны лепей, чым мае бягучыя. Яны літаральна такія ж, як мае. Ідем тады. Пэўна. Я разлічваў пабачыць нешта. Камзелька-пухавік. Байка. Чыць ўсё гэта херня будзе для мяне. Так. Камзелька-пухавік. Давайте параўнаем з тым, што у нас ёсць. Байка ношаная, будзе горш, можна кінуць. Шведер лепей. Чакайце-ка, нейкая дзіўная рэч адбылася зараз. Не, падалося. Не, просто падалося. Так, гэта дакладна будзе горш. З усіх бакоў. І мы не можам гэта замяніць нават куртку нашу. Толькі пад низ апрануць. Не, гэта дакладна горш. Не варта. Таксама не варта. Даем. Гэта не патрэбна. На зямлі паляжыць. Апошняя паліца. This will come in handy. Мне падаецца, па медыкаментам мне ўсё добра. Ну, плюс-мінус. Больш звычайна хапае. Так. Тут, магчыма, я не змагу вяртацца. Прыйдзецца выходзіць, калі што. Шанцую. Ножоўка. Oh, lucky day. 1 кілаграм. Не вельмі прыемна. Тут не магу нічога. Гэта ежа уся. Набяруся ежа. Трошки. Оу. Hard to believe anyone survived this. Я так само здзіўлены. Find that insulin. Не, больше ежи брать не буду купить. Вегетарианская куки, типа... Probably useful. Амаль то же самое, не, нема сенсу брать. Так, трэба правяраць усе валізкі, якія тут валяюцца. Вось. Не патрэбна. О, там чалавек злеў. Hope nobody needs Не this патрэбна. anymore. Людзі, якія разбіліся тут. Дакументы. Сведчанне асобы. Давайте возьмем. These poor people. Мяне спыталі, каб я калі мог прынёс інфармацыю аб людзях, якія загінулі.
Бо той, хто выжылі, не маглі, не ведаюць, што адбылося з іх роднымі. Take it. Я разумею помба кабана, але ж тут якая справа, я зараз у цяпло сыйду. Я не вельмі разумею, як па мясцовай сістэме, бо у мяне ёсць две вопраткі, яны ідуць на вонкавы слой. І яно будзе лепей такім чынам. Ну, то бок, просто вось яно як вонкавы слой ідзе. Ёсць унутраны слой, две рэчы, якія можна апрануць. Я не магу апрануць, напрыклад, шведар на верхні слой у любым выпадку. Таму я параўноўваю рэчы, якія на вонкавым слоі, з рэчамі, якія на вонкавым слаю. Прыстойная звычайная парка. Мне падавалася, лыжная куртка будзе лепей, чым... у яе стан такі проста дрэнны. Тут ёсць рэчы, якія, магчыма, будуць лепей за куртку Астрад, але не факт. Вось гэтая парка. Чай за ўсё лыжная куртка будзе так сабе. Парка будзе прыкладна тое ж самае, як куртка. Нават 1 у 1. А ў мяне ёсць воўчае футра, якое значна лепей. Плюс 4 і плюс 4. Хутчэй за ўсё няма сэнсу. Кідаем. Я атрымаў прыкладна тое ж самае. Так, ты, чалавек. This stuff will come in handy. Нічога з гэтага мне не патрэбна. Гэта я ўжо правяраў. Як яно працуе тады пумба кабана? Я не ўпэўнены. Так, армейскі нагавіцы. Возьмем з сабой, можа, лепей таго, што ў нас ёсць. I think I can use this. І гэта таксама возьмем. Я не памятаю, што ў мяне на нагах. На нагах увогуле. О, там яшчэ чалавек. Я яго не заўважу. А ў чым розніца? Бо яно левы-правы, яны ж літаральна абодва вонкавыя слаі. Я не имею рацыі. Здымаем. А то так цяплей будзе? Давайте параўнаем. Зараз адчуваецца як 29. Я у цеплыні тут знаходжуся. Там розніца ў 2 градусы, таму яна павінна быць заўважная. Носіць? Носіць. 29 адчуваецца. Это одно і тое ж. Няма розніцы. Верхняя, ніжняя ёсць розніца. Унутраны і вонкавы слой. Ага, вось лева-права розніцы я не бачу зараз. Усё яшчэ адчуваецца як 29. Зноў перапрану. Не, мне падаецца, яна проста плюсуецца. Ніякай розніцы. Это хутчэй будзе ўплываць на тое, як я выглядаю. Так. Давайте посидим тут трошечки. Поедем. Дык там не толькі, глядзі, у іх розніца паміж двума гэтымі слаямі, іх розніца ў цеплыні. Ці я зноў не разумею. Добра, давай выйдзем на вуліцу. Раўнаем. Бо мне самому цікава. Так, мы стаім тут. Адчуваецца як 4. Уплыў ветру -1, невялічкая ўплыву, але, блин, хутчэй за ўсё з-за таго, што слабы ветер. Давайте я выйду на ветер. Вось тут. -6. -15, -15 зараз на дворе. Заменяем адзенне.
Переапранули. Минус 15, минус 15. А, не, это ж я не туда гляжу. Минус 4 это сумма. Знову переапранаю. Пораўноўваю. Минус 6. Маеш рацию. Маеш рацию. Зараз бачу. Тады атрымліваецца тое, што... А як з правай бокам? Вось зараз з нагавіцамі. Мне нагавіцы якія трэба апранаць? У правы слот. Такі ты, якія з ветра з аховай непрадзімальнасць. Вось, заховай ад ветру. Я не ўпэўнены. Так, джинсы мне дакладна можна заменіць на штосьці. Я ўпэўнены. Джинсы такая сабе ідэя, такое надвор'е. Нагавіцы карга. Так што гэтыя будуць лепей. Так. Зараз схаваемся і трошки, можа, заштопаем адзенне. А, маеш рацию. Так, это мае сэнс. Я не подумал об этом. Так, і у нас двух. Вось гэты трошки заштопаем. Будзе трохи цяплей. Ёсць у мяне нешта ў дрэнным стане? Не бачу. Вось гэта можна яшчэ падштопаць крышачку. Добра. Але мне падаецца, я зараз шмат часу згубіў. Джинсы можна ўвогуле выкінуць, я так разумею. Сэнсу ад іх няма ніякага. Трэба было раней нават пазбавіцца. Так, тут добра, тут так само. Ідем. Піць. Хутка ноч нам трэба разбірацца ўжо тут. Бо ўначы я дакладна не буду глядзець, хто тут, што тут. Я просто нічога не ўбачу. Загляджана. This'll come in handy. Не. А это человек? О, нават два. Что у нас похвое? 105 з 10. Яшчэ 5 можна знайсці 10. Працягваем шукаць. Мы шукаем тут інсулін для чалавека, які з дыябетам зараз ляжыць у горадзе, але ж мы не ведаем дакладна, дзе ён будзе. Nobody needs this anymore. Світшот хутчэй за ўсё будзе такі сабе. О! Камерка медикаментаў. Возьму антибиотики, мне кажется, у меня их нема. Могу выдать. I'll take it. Не потрібно. Так, застаецца толькі одна вялікая частка. Тут альбо сярод валіз, альбо ў хваставой частцы самалёту. This stuff will come in handy. Вульгарас, вітаю. Так, пакрыху. Але ж ідзея няблага. Адна праблема хутка будзе ночы. Нам трэба хуценька глядзець гэтыя кавалкі разбітага самалёту. Мы шукаем інсулін для чалавека. Я возьму пер'е кромкачоў. Іх тут да халеры могуць спатрэбіцца. Мы збіраем яшчэ ідэнтыфікатары, бо гэтыя людзі часткова пасля падзення самалёта частка людзей у яе атрымалася прыйсці да горада. Тоўсты шарсцяны швэдар. Очень добра.
Мне падаецца, што шапка гэта лепей, чым тое, што ў мяне там ёсць. Трэба будзе агледзець. This'll come in handy. Што за гук? Чалавек? Мне падалося. Тут ёсць нехта жывы? Я чую. Спіс пасажыраў. Кампанія «Паўночная зорка». Спіс пасажыраў рейс 7030. Бла-бла-бла, Ройтен. Незнаёмыя імёны. Looks like the plane's passenger manifest. Hope nobody needs this anymore. Мне падалося, можа мне просто як у качоў нават лепей чую. Або тут ёсць чалавек жывы. Я чую чалавека. Оу! Oh god. Oh god, you're alive. Help me. Ух. I'm here. I'm here to help. Please. It hurts. Make it stop. You've been in a crash. You're in shock. But I can help you. Мы не зможем її Just let me донести start до a fire. городу. Too far gone. You've lost a lot of blood, and you have frostbite. But it's okay. It's gonna be okay. I'm a doctor. I can help you. Please. I want this to be over. Interesting. I wonder. Damn it. Sleep Research Center, Dr. Greenwood speaking. Did you get it? I told you not to call here. I'm sorry, but I'm scared. I am working on it. It's getting worse. We have to do something. I'm going as fast as I can. You said you'd help. You said you had something that could help her. I can't just... Look, it is in a secure area of the lab. I can't just walk out with it. There are security protocols and... Astrid, it's getting worse. You have to do something. You understand that better than anyone. Yes, I do. Find a way and get up here as soon as you can. I will. As soon as I can figure out how to... I'll find a way to get it to you. Have you asked Will? No. It's been years since we... I haven't asked him yet. We don't have time for this, Astrid. You need to do this, and soon. I will. I'll fix it. I promise I will get there. I'm afraid it's happening again, Astrid. I'm afraid we'll lose her this time. That's not gonna happen. Hurry, Astrid. I'm sorry. I'm so sorry. I know you're in pain, and you just want it to end, but I won't let you die out here. The night is coming. Яна нешта... У мяне не только шмат часу. Што ім не холодна, яны не адчуваюць смагі. Так. Інсулін і ўсе дакументы. Добра. Яна нешта... Каб вы зразумелі, я не магу зараз яе падняць і кудысьці перанесці. Мне трэба скончыць квест па знаходжанню ўсіх дакументаў і... вось, інсулін. Шерстяная рукавица у меня ж там есть. Шерстяная. Так. Атрымліваецца, мы
Штосьці нейкія лекі, хутчэй за ўсё, альбо нешта з біялабараторыі мы спрабавалі вывесці. Што цікава, у яна працуе ў цэнтры даследавання сну. І вось гэта ўвогуле ніяк я не разумею. This stuff will come in handy. Так, нам яшчэ пакуль цёпла. Давайте хутенька глядзім рэчы, якія на нас апрануты. Мне падаецца, там будзе яшчэ альтэрнатыва новая. Падзёрты тоўсты шарсцяны шведр. Яго можна прывесці ў добры стан. Я ўпэўнены, ён будзе лепей, чым тое, што на мне зараз. Давайте, можа, скінем шведр Астрид тады. То ён дакладна будзе горш, чым вось гэты шарсцяны. Там выбора ўжо не застанецца. Так, это будзе такое сабе. Легкая тужурка, скидываем, не спотребится. Так само можно кинуть. Трымайся. Так, калі я адрамантую вось гэтую шапку, будзе таксама добра. Окей. Мы зараз лягчэй будзем, у нас будзем... О, мы і самі стомленыя. Халера. Так. Інтрыга. А вампіраў дакладна ў гэтай гульні няма? Не ведаю. Всім не ўпэўнены. Мы ўжо і самі, мы стомленыя, і нам бы самім адпачыць. Я не гатоў был зараз чалавека ратаваць. Так. Дзе яшчэ людзі? Можа, гэта не ваўкі? Можа, гэта гэтыя вервольфы, ваўкалакі. Так, правераем ужо. Так, гэта цела я таксама агледзеў. Дзе яшчэ могуць быць целы? Я не бачу ніякіх крумкачоў. Гэта не дапамагае. Блин, а яна не памрэ, пакуль я тут гэта пошкаюся? Толькі мне яшчэ патрэбна знайсці іх. Яшчэ адзін застаўся. Не толькі б шмат. Я бачу. Гэта дрэва ўвогуле. Блин, дзе апошні? Я мог его пропустить. Мне там человеку допомогчи, хутчэй трэба. Я проверил? Так, проверил. Не бачу. Зараз зноў па рацэ, там паглядзім, бо я не ўпэўнены. Ежа ёсць. Того, чого я ж тут хапаю. Там ось два чалавекі, але ж... Я пропусціў 10 аднаго. Чуюся на нейкім відавочным месцы. Ты? Агледжана. Там чалавека правяраў. Можа яшчэ тут дзесьці. Дзе я пропусціў чалавека? Я бачу там двух, я іх агледзеў. 1, 2. Трэці вось там. Тут 4. 5 чалавек. Дрэнна хадзіць у цемры. О, валізкую, якую я не праверыў. Лыжная куртка, тужуркі.
Шосты чалавек, кого я таксама агледзеў. О, аварыйны комплект. Банальны пісталет і патрон да яго. Тут же няма нікога, так? Так, гэта быў шосты. Валюцкі, які я не праверыў. This'll come in handy. Я ўпэўнены, ён дзе-небудзь на вельмі відавочным месцы. О, вось, як я і сказаў. Ну як, не вельмі відавочным, не з усіх бакоў бачна. Nobody needs this anymore. Лыжная куртка. Мне падаецца, я правяраў. Ношаная звычайная парка. Лыжная куртка. Давайте возьмем лыжную куртку, с собой понесем. Гэта важыць да халеры ўсё. Але ж нам цёпленька. Так, лыжная куртка. Яна будзе па якасці літаральна як Астрид ужо. Не патрэбна. Гэта толькі адрамантаваць. Штаны шведер таксама адрамантаваць усё астатнюю парадку. Ідзем абратно. З усёй праблемы толькі тое, што мы стаміліся, нам ужо складана самім. Падалося. Так, у носовой... Ой, хвостовой частцы, мне падаецца, нічога больш няма. Мы глядзелі тут, так? Тонкі шерстяны. Патрэбна. Так, ГВН, статус 56. Глядзець. I'm gonna check you over. Страта крыві. То бок увесь час яна была са стратай крыві. І мы такія, ну, блін, That should be better. норм. Так. Є статус. Ёй даволі холодна. Хвароба, але ж хвароб няма. Яна страчвае ваду. Давайте перенесем. Way. Перенесем яе да носовой частцы, там будзе цёпла. Яна так змерзне. Трэба для носовой частцы мы разведзем агонь. Ці можна яе апрануць у куртку? Мне падаецца, нельга, я нічога такога не бачыў. Толькі можна глядзець і ўсё, я нават не ўпэўнены, як ёй даць вады. I won't let you go. Онлайн, гэта типа ацаніў дзеўку на 56%. Так. Трымайся там. Так памёрлі, а ты не. І вельмі холодно. Ці можа тут пагрэцца? Хоць тут. Ой. Так. Не, нешта не сагравае. Я думаў, што сагрэе. Яна ж не памрэ, калі проста холодно будзе. Так, мы амаль там. Мы схаваемся проста ў пярэдняй частцы самалёту. Адзінае, я не разумею, як я магу падняцца туды, наверх. Я ж не магу ніяк, так? Либо магу. Ну добра, давайте тут спынимся. И покладем ее. Что, я не могу ее тут разместить? Атрымліваецца, што не. Я нават не вельмі бачу, што навокал. Блин. Я не упомню, ці лезу я тут вверх. Темно. Так, давайте тут може. Хоть тут.
Ці магчыма яе размесціць хоць дзесьці? А, вось так гэта выглядае. Окей. Хоць куды-небудзь цябе запхнуць. А? А? Да блин. Мне яшчэ камера хістаецца. Што за халера? Размесціць. Ось. Хоць какое-небудзь месца. Хоць дзе-небудзь. Зараз вогнішча. Я не бачу ўвогуле ў цямры. Ні халеры. Так. Огонь. Добра. Распалим огонь. И дадим сюда палево. Мы там собрали с собой угля. Я не различил, что мне придется ратовать человека. Вот одна проблема. Так, и она согревается. И можно дать ей воды. Вулчара, ты гуляў у Kingdom Come? Так, але не шмат прайшоў. Дзесьці ў пачатку скончыў. Там часам таксама трэба так валачыць за сабой шмат увагі. Ідзеш такі раз ужо ўсю карту некалькі гадзін павольна. Я такога не памятаю, бо літаральна. Я скончваў, у мяне мой... Я не ўпэўнены, мне падаецца, мой комп у той момант не вельмі цягнуў. І магчыма зараз у мяне той же самы комп. Ось. Бо у мяне не былі некаторыя складанасці з гульнёй. Так, Гвен зараз сагрэецца, і мы зможам... Як мы зможам вяртацца? Нам прыйдзецца хутчэй за ўсё абыходзіць усю гэтую тэрыторыю неяк навокал. Гвен, заставайся тут, я зараз выгляджу. Як вяртацца назад? Можа проста... Тую гару? Не ўпэўнены. Трэба бо синдром Плюшкіна. Ну, есть такое, так. Гвен, 55% стан. Ну, з ёй павінна быць усё ў парадку зараз, пакуль мы каля агня. Про самолет мы не пройдем, я так разумею. Ці можем мы собрать его на вогнішча, каб мы самі паспалі? Мы стаміліся вельмі. Мы вельмі стаміліся. Давайте, можа, развалим нейкія кавалкі. У нас есть 2 гадзінкі, каб пакуль яно потухло. Я ж не помре там сама по себе. Ей же повинно быть все в порядку, так? Или покидаю, наш не помираю. Газировки, ежа. Мне потрібна ветка велізарна. Мне питається, я зараз знайду місце, де я змогу вийти. Може, ось тут буде. Виглядає як виход ось там. Я сюди прийшов не за этим. Ножовка. Угу. Година 30 хвилин. Вибору нема, прийдеться ламати. Яловые дровы собрали и зараз вертаемся до огня. Так, Гвен у парадку. Нават лепей. 63%. У нас яшчэ ёсць дровы яловыя. 5 гадзін. Нам гэтага хопіць. Самім яшчэ адпачыць. Трэба толькі паесці перад гэтым. Зараз добра паядзім
І пасля гэтага мы пойдзем спаць. Так. Колькі нам прыкладна? Хутчэй за ўсё нам хопіць 5-6 гадзін да раніцы. Колькі агня хопіць? 5 гадзін. Нам трэба паспаць 6 гадзін паспем. Угу. Хутка яшчэ раніца будзе. Так, яна вельмі жадае піць. Адзінае, што я не падумаў, што мне можа скончыцца вада. На 2 чалавек гэта дакладна можа быць праблемай. На аднаго мне тут было дастаткова. Get some rest now. You need it. Статус є 90%. Даволі добре. Now, easy. Гарячий попіл вогнища. Ну, мне падаецца, трэба вяртацца назад. І шукаць. О, блін, мне самому попіць. Положить. Ось так. I'm right here. Поляжи. Вода. Што у нас па вадзе ўвогуле? 1,5 літра. Добра. I have to carry you. Яшчэ вытрымаем, але яна сама жадае бясконца піць. Добра, што нам не трэба на яе ежу запасаць. Так, дзе адбываецца? Так, вось. Пойдзем назад. Мне падаецца, я бачыў там нейкі праход, калі я ішоў за дрэвам. Йока збіў прыгожую лічбу на ў 10к. На чым? We're not far now. Мы недалёка, мы яшчэ далёка. Гэты шлях будзе хутчэй за ўсё сюды. Это значыць, што да будынкаў бліжэйшых будзе далёка. Я не ведаю. На Гаррі Поттера. Окей, я зараз не бачу, колькі там на ім. Спадзяюся, тут будзе праход. Што у нас па стомленасці? I got you. Добра. Штось дзіўна, яна амаль не замінае нам хуткасці нашай. Нягледзячы на тое, што мы літаральна... блін. Мы літаральна яшчэ сваю дадатковую увагу нясем. I'll take it. Up now. Easy. Так, выглядае так, што тут можна прайсці. Мы вельмі моцная жанчына. Так. Я 7,35 кілаграмаў. Я ж не магу нічога агледзець. Мы нясем літаральна 35 кілаграмаў на сваіх плячыма і яшчэ наверх чалавека. Прыкладна 50-60 кілаграмаў. Валізкі. Было бы добра іх агледзець, але мы не можам сабе дазволіць гэтага. Ламер онлайн падрыхтоўваўся да гэтага. Ламер онлайн гаворыць, што падрыхтоваў 20 000 поінтаў і ўсё закіне на анекдоты у чацвер. Не трэба яго баніць, не трэба. So bright. Яшчэ валізы. Ляжы, калі ласка. Just have to put you down. Яны літаральна апынуцца пустымі, так? Якая складанасць, мне падаецца, нармальная? Я не памятаю дакладна. Я пачаў кампанію і абраў нешта дакладна не самую складаную, гэта я ўпэўнены.
I have you. Няўжо нікдзе гадзіна не хоча слухаць анекдоты? З анекдотамі, скажем так, адзіная складанасць гэта знайсці дастаткова анекдотаў на цэлы стрым. Вось гэта адзіная моя праблема з гэтым. А так у мяне ўжо ёсць нават ідэя і фармат таго, як гэта павінна выглядаць. Толькі я не гатовы ні халеры ў плане анекдотаў. У чым асноўны сэнс та стрыма, так? То есть дзіўная рэч адбудзецца. Можна ты ж паўтараць. Это брутальна. Ну, хоть я не ведаю. Не. Так, тут можна сабраць цёплае месца. А? Это телефон. Якога? I'm right here. Адкуль яна ведае, дзе я? Hello? Me again. How did you know I was here? Party line's a funny thing. All the calls go to every phone in the area. All I have to do is wait for you to pick up. What do you want, Molly? I'm kind of busy. Yeah, I saw you found a survivor at the crash site. You spying on me? Just watching. Curious. Hey, that's kind of creepy. You want to tell me what happened to your man? I don't really have time for this right now, Molly. I'll go first. You asked about my husband when we were in the house. Not much to tell, really. He's dead. I'm alive. Sorry if this sounds harsh, but you don't seem too broken up about it. I'm not. I assume he's the one in the basement. Did you kill him? You tell me. Is failing to help someone the same as killing them? I guess that depends on the circumstances. And the intent. Now you sound like a lawyer. Did you kill him? The wolves killed him. But my intent was for him to die. Окей. Цудоўны момант, каб нам гэта распавесці. Гэта жанчына, з якой мы зараз размаўлялі па тэлефоне. Яна Моллі мы сустрэлі ў самым пачатку гэтага эпізоду. Яна нас выратавала. Through another night. Кабзда, холодна-то як. Яна у яе ў падвале мы знайшлі мёртвае цела, і яна вельмі раззлавалася, калі мы спыталі ўвогуле наконт мужа, ці ёсць у яе муж. Вось. Як апынулася, яна, скажем так, зрабіла ўсё, каб яе муж памёр, не забівае яго. Sit down. Няма магчымасці нават дроў падабраць. Cold is making my head feel thick. У нас амаль няма выбару, нам прыйдзецца ісці да Моллі. Яна гэта найбліжэйшае месца. Блін, мы так увогуле замерзнем. Давайте распалім яшчэ одно вогнішча. Sit you down now. Might make it after all. Чай за ўсё так, 32 хвіліны. Трымайся тут. Я зараз прыйду. I can't feel my feet. Говоріцца, хутчэй за ўсё нічога не будзе. І далі знайсці бы яшчэ дровы. Палка трошки падыдзе. Хоць штосьці. Тут хутчэй за ўсё згарэла, што магло гарэць. Драўніна. Вось гэта мне патрэбна. Ідзем далей. Падыдзе. Мне падаецца, ці ты на льду вогнішча распаліў. Так. Гучыць як надзейны план. Усё павінна быць у парадку. Ну, амаль на льду, але ж розніца тут павінна быць невялічкая. Так, дадаем паліва сюды.
Яшчэ палачкі можа. Так, давайте пару палак закінем туды. 5 гадзін. Яшчэ і вады нагатуем, пакуль будзем чакаць. Угу, яшчэ і вады натопім. Навокал. Чакаем да гатоўнасці. Да закіпання нам прыйдзецца яшчэ пачакаць. Нам спатрэбіцца гэтая вада, каб яшчэ падзяліцца нашай. Як цябе клічуць? Гвен? У цябе ўжо 100%, давай ідзі сама. I'm gonna check you over. Так. Дадзім ёй вады. Feeling better now? І можна, у прынцыпе, самастойна паесці. О, там мёртвае цела. Пасля працы звычайна таксама на льду, так? Ці з'еў усё мяса? Дап'ем, даядзім. Это такое сабе ўсё. Угу. Корм для собак, бляшанка. Можна яго прыгатаваць? Свініна з фасолей. Давайте свініну з фасолей. Пагрэемся яшчэ аб гэта. Калі зіма, то вядома на льду. Так, яно гатова гадавацца будзе 12 хвілін. Якраз мы адыдзем, возьмем ўсё, што знойдзем на гэтым трупе. Спалка. Это ўсё? Дзякуй вялікі. На снегу ікраем возле. Так. План наш. Пойдзем по гэтай рацэ. Дзесьці... Чакайце-ка. Я нешта забудоваўся з напрамкамі. Так, вось по той рацэ. І знойдзем месца, дзе падняцца. Пойдзем да Моллі. А ці патрэбна? Зараз у нас ужо ўсё лепей. Не, пойдзем не да Моллі, пойдзем адразу вось да гэтага свірана. Нема сэнсу ісці да яе. Так. Што у нас па ежы? Я не магу гэта прыгатаваць? Я думаў, што можна. Ну, добра. Так, бляшаначкі нашыя, якія нам не патрэбны. О, фаршфейр яшчэ не патрэбны. Кідаем яго. О, швейных набораў я набраўся. Можна, мне падаецца, выкінуць пару. Не патрэбна. Па ежы... нормально, можна просто піць вады і ўсё добра будзе. Так, трымаемся. Гвен, пайшлі. Easy does it. Пойдзем не да Моллі, а далей. Так. Прыкладна па гэтаму шляху. О, яе крые ўвогуле. Зусім разумею, дзе яна знаходзіцца. Магла б як Леонард Ді Капрыё ў мядзведзя. Нешта мне не падабаецца ідэя, апошні мядзведзь, но сама не з'еў. Don't close your eyes. Not yet. Так, ну, днём хоць лепей, мы хоць штосьці бачым. Not much farther now. Так, мы можем, у нас два варианта зараз. Або вяртацца да дарогі, з якой мы ішлі да самого самалёта. Альбо прайсці праз свіран. Мне падаецца, праз свіран будзе лепей. Вось тут яно, у цэнтры будзе. О. Ваўкі, гэта дрэнна. О.
Nothing good about that sound. Давай кидай яе. Падабаецца ёй гэты гук. Давайте, идите сюда. Я ведаю, что вы недалеко. Подойдем. Я же не могу его взять с собой и поднять ее. Могу? А, не, он падает на землю. Шкода. Минус фальшфейер. Ну ничего, меньше ваги носить будем. Так, прикладно туди. Это... А, вось он там. Добра, ідзем да яго. Калі ўсё будзе занадта добра, то пойдзем адразу да скрыжавання. Бо надвор'е вельмі цудоўнае пад тое, каб зараз перасоўвацца. Она может складаней носить. Не, это же сам. Может, мы еще ж таки запаволиваемся того, что целого человека несем. Что добра, дык нікога не бачна, ні медведзяў, ні ваўкоў. Апошнія ваўкі гэта тыя, ад якіх мы зараз адбіліся. Lights in the sky. Так, яно замерзне, пакуль мы дойдем до города. Будзе яе пакінуць. Амаль добрались. Оу. Конец. Да все добро. Тепленько. Доброе надворье. Оу, мне пытается там волк перед будинком. Where did it go? Оу. Вы, может, забьете на меня? Литерально только... Холера. Don't fall asleep. Stay with me. Ау. Може, ви розбіжитеся, коли ласка? Да ви що робите? А, перезарядка так не удала. Блин, холера. Ух, трата крови. Так. Я маль не застрелил эту Гвен. Ну что, сбегли, все? Можно идти далее? Ух.
На пах крыві прыбеглі, магчыма. Так, добра. Гвен, пайшлі. It's okay. It's okay. Амаль. Амаль у свірані. Цяпер шаргае Гвен нас несці. Ну, а то што яна так пачувае? Так неудала, літаральна перад самым свіранам. Fire. Так, тут мы можем подсогреться. Давайте разместим ее ближе до огня. Через еще разводить ее мы все равно не будем. Easy. Держи. Easy. Але ж добра было бы самим отпочить. Может быть. Пакуль яна... Так, вуголь няма. Здаецца, я забраў увесь вуголь, які тут быў. Можа быць, навокал, каля гэтага дому, можна будзе знайсці месца, дзе вуголь яны трымаюць. Можа і не. Давайте завернем, можа на вуліцы нешта ёсць. Ратаванне пацярпелага, каб выйсці з памяшкання, несіце яго на руках. Дзякуй, вялікі гульня. Нікуды мы не пойдзем. Ну тады давайте скрыні ламаць. Гадзіну ламаць, каб патрымаць просто трошачкі дрэва. Такое сабе. Адзіна 30 хвілін. Адзіна. Пу-пу-пу. Вось невялічкая скрыня. 15 хвілін. Падыдзе. Навошта я гэта раблю? Каб падсагрэцца. Вось. Драўніна, бяроста, распалачка. Але ж драўніна там будзе ігня. Не, давайте не. Не. Мы так не робім. Просто паспаць. Хутчэй за ўсё паспаць будзе самае нармальнае. Я ожидаў яе сагрэць, але ж сагравацца она будзе доўга без агня. І агонь мы не можам сысці з гэтага месца і ўзяць нейкі нармальныя. Можа вугля, нешта чагося навокал не атрымаецца. Нельга яе пакінуць у бяспецы адной. Давайте спаць просто тады. Нам усё роўно пачынак патрэбны. Але ж гэта значыць, што мы уначы потым будзем сыходзіць. Давайте. 12 гадзін нават. Так. Мы будем зараз у цемры, мы абодва жадаем піць. Але я зараз дам ёй вады. I'll see if I can help. Я не бачу нічога. There. That should be better. Так. Яна ўжо не жадае піць. А вось мы жадаем. Так, ежу таксама паесці жадаем. У нас там паежы. Корм для сабак. Падаецца, ён самая бескарысная рэч зараз у пэўны момант. Так, можна яго. Ці вось гэта? Корм для сабак. Усё ж такі горш. Давайте яго. Бляшанкі можна скидваць. Не патрэбна. Яшчэ можна есці. Выцягваць. Так, мне падаецца, вось гэта ўсё будзе самае тое, што можна есці. Ежа самалёта.
Добре. Мене от трошки не доели. А, где ты там, Гвен? Я ж тебе могу поднять только коли сам бачу, так? І ўсё яшчэ холодна, яна ма не сагрэлася. Вось гэта дрэнна. Это не тое, на што я разлічваў. Вера не бачна. А, ну зразумела, я нават упаў трошки ў бок. У гэтай цемры мы ўсё роўна нічога ёй не зробім. Можа яшчэ 6 гадзін адпачыць? І ў раніцы тады ўжо пайсці. Давайте так і зробім. Ежа у нас яшчэ ёсць, і вада таксама. А наче мы нават не паламаем ёй, не наламаем тут дроў. Ніякіх, ні драўніны, нічога. Я не жадаю свой ліхтарик на гэта траціць. Так. Сонце павінна хутка выйсці. Вен, ты дзесьці тут у цемры была? Я ўпэўненая? Не бачу. А, вось яна. Давайте дадзім ей вады. Have a look, okay? Я не ведаю, куды яна збіраецца ёй даваць вады, бо я яе не бачу. Яна літаральна не I've done what I саграваецца. can. Ну давайте, пайшлі з ёй як Way ёсць. around this. Галоўнае зараз выхад знайсці. У гэтай цемры. Так. Ён дзесьці тут My павінен быць. hands. Where's the fire? А? Калі вы думаеце, што я ведаю, куды я іду, то не. Металічная паліца. Мне падавалася, тут павінны быць дзверы дзесьці, не? Можа, ў гэтым баку? Я толькі вокна і бачу. О, знайшоў. Угу. Яна так замерзне, калі мы хутенька не перасунемся да горада. Дзесьці па-за гэтым домам разваленым, я ўпэўнены, была дарога да самого скрыжавання, як он там называецца. Грамадскі клуб. Сельскае скрыжаванне. Just stay awake. We're getting closer. I got you. Ён дакладна You'll замерзне, make it. але пратрымаецца. Усё будзе добра. Dead wings. No way out. Яе добра траўмавала гэтае падзенне. Яна не зусім разумее, дзе яна знаходзіцца. Так. Мы зараз нехадзяра не бачым. Але скрыжаванне павінна быць літаральна дзесьці перад намі. Finish it. Ну, скрыжаванне. Дзе? О, яшчэ нармальна. Яшчэ нармальна так топаць. On fire. Fire everywhere. Зялёнае полымя? Яна пра паўночнае зянне? Альбо пра... Я не ведаю, як гарыць паліва самалёта. Якім колерам? Я не разумею, хто я такі. Так, яна пачынае змярзаць ужо.
Зараз будзе страчваць свой стан. Нічога дзіўнага, яна пратрымалася, блін, пасля падзення самалёта пару дзён у холадзе. Я здзіўлены, што яна перажыла гэта. Дзе там? А, вось мы амаль дайшлі. Oh, leave me. Да не збіраюся цябе пакідаць. Так. Дзе ты? Горад. Даецца вось за гэтым халмом. Давай узгорачак, хутчэй. Хоць сюды. А можа яна зомбі? Блін, кідаем яе, бяжым. Амаль, дзесьці. Мы павінны? Блін, шкада. It's farther now. Мне падаецца яго... Не, я яго не пропускаю. А дзе скрыжаванне? Я бачу ўжо... О, я нават гэтыя сталбы ўжо бачу электрычныя. Я былі вочы чырвоныя, і яна праляжала некалькі дзён на снезе. Я памяркую, што яна вампір. Верагоднасць падвышаецца. Яна зараз проста прыкідваецца. Так, па дарозе мы дакладна пойдзем ужо хутчэй. Добра, я бачу машыну. Hold on. Just hold on. О, я бачу вогнішча каля цэнтра гэтага. У не ёсць вампіры? Я не ведаю. Я там быў вук дабстепер, я ўжо нічому не здзіўляюся. Going to make it. Мы прыйшлі. Давайте, пачакайце-ка, гэтага месца вольнага не было раней. Так, вось так. I got you. Don't worry. Адпачывай. Thank you. Дмітрый, тебе трэба ўвесці інсулін. I'll see if I can help. You'll feel better after you sleep. Яна скрозь... Яна скрозь усё адзенне і коўдру яшчэ. Брутальная якая, а? Вось як доктары працуюць. Нават не трэба нічога здымаць. Які вампіры? Яна ж ад сонечнага святла не згарэла. Дакладна зомбі. Ага. Вось, у нас дзве працоўныя версіі. Яна ўсё яшчэ... Можа, яна ёсць абарона ад сонейка. Так, свежая скура воўка, якую я сушыў тут. І мне падаецца, я зараз... У мяне ёсць яшчэ адна, можна пакінуць таксама тут. Менш вагі, і можна прасушыць яе будзе, можа, скарыстаемся потым. Так. Піць. У нас амаль скончылася вада ўсё роўна. Вады пагрэць. Бо яна, літаральна, мы узялі з сабой дадаткова вады, там да халеры літраў, але пакуль везлі яе, яна стала ў такім... Амаль скончылася ўжо ўся вада ў нас. Ну, мне падаецца ўсё, можна вяртаць дакументы. Верніце дакументы? У сэнсе, куды я іх павінен вяртаць? Людзі, якія выжылі пасля авіякатастрофы ў гарах, здолелі дабрацца да грамадскага клуба ў скрыжаванні Томпсона, але там маглі застацца тыя, каму яшчэ патрэбна ваша дапамога. Вы выратуеце іх? Каеш? I'm sorry. У нас ёсць для іх. I found her. She didn't survive. Мы перадаем інфармацыю тым, хто выжыў. I didn't make it through the crash. Это што за кішкі? Я проста, ведаеш, дакладна жывёлы. Дакладна жывёлы.
Не задавай больше пытанняў. He was lost in the Апошні, хто задаваў пытанні, а таго кішкі ляжаць. I'm sorry. I couldn't find them. Find them, please. Насці іх, як я табе іх знайду каля самалёта, блін. Што пабачыў, то і пабачыў. I'm sorry. I found her. She didn't survive the crash. I'm so sorry. He didn't survive. Операція пройшла паспяхова, але засталіся непатрэбныя дэталі, так. Это пасля таго, як мы уведлі інсулін. Так, інсулін ушпоркнули. Так. I'm sorry. I Каже, couldn't. што чалавек таксама жывёла. Так. Looking, please. То есть тая самая жывёла, якая задавала пытанне наконт кішок, ось. Нешта зараз знайсці не атрымалася. I found her. She was lost in the crash. У сэнсе, зараз фраза была такая, я знайшла яе, яна была страчана у гэтым самым, у той момант, калі разбіўся самалёт. Але яна не знікла без вестак. Мы выбачаліся за тое, што яна lost in the crash, у сэнсе, што мы не згубілі яе, у том, што яна памёрла. Тут хутчэй ужо трошкі з перакладам. Вось, гэта да цябе раёна больш. Вось, але я не ведаю, тут з кантэкста складана, але мелася на ўвазе, што папярэдняя фраза была па тыпу: о, я знайшла яе, мы яе страцілі. Ось. Такое. Франклін? He didn't make it. Так, мне падаецца ўсім, кроме ось Эрыка I'm перадаў. sorry. I couldn't find who you were looking for. I hope they survived and they're safe somewhere. Search for them, please. Знайсці іх, як я вам іх знайду? Запыты такія. Так, апошняму чалавеку не сказалі. Вось ты, I'm Бент. sorry. I found her. She didn't make it. Перадалі ўсё. You made it. I prayed that you would. Yes, I made it. And I found another survivor. In bad shape, though. Found the insulin, too. Thank you, my child. This is a big help. Weather's turning worse. I fear another blizzard is on the way. How can you tell? The farmers of Pleasant Valley have been part of my flock for years now. Over that time, you start to see the patterns of things. Blizzards are common this time of year. We're due for another one any day now. And then what? Normally, we'd hunker down with a stack of firewood, a full pantry, and wait it out. And now? Even with what you've done, we'll have to pray we survive long enough for the weather to clear. Prayer is your thing, Father. You handle that. Between the plane crash and the houses in the area, I'm gonna pull together whatever supplies I can find. Maybe between the two of us, we can keep these people alive. May God watch over you, my child. Ці ёсць нехто Some names missing from the passenger manifest. Мо не ўсё знайшлі. Became delirious and wandered off, maybe. Ці ёсць нехта яшчэ ў паселішчы? Па размове з гэтым, як ён? Айцец Томас, альбо як ён? Так, айцец Томас. Па размове з ім, ён меў на ўвазе, што тут навокал у гэтым цэнтры ёсць яшчэ людзі, акрамя хворых, тых, хто трапілі сюды пасля падзення самалёту. Гэта па размове з ім, але рэальна мы іх не бачылі. То бок яны дзесьці ёсць, але дзе невядома. Тут жа трымаюць толькі тых, хто, ну, ось, прыхварэўшыя нашыя. Але да самалёта пагналі нас. Вось, тое ж самае пытанне.
Так. Отнесите припасы ў кухонную шафу на кухні клуба. 8 антысептыкаў. Калорый ад ежы і пітва 16 тысяч. Паліва, гадзін ад дроў і іншых матэрыялаў, павязкі 10, 2 літра газа, антыбіётыкі, прыгатаваныя грыбы, сігнальны пісталет. У нас ёсць і сігнальныя ракеты. Давайте аддадзім ім... Не, сігнальны... Давайте сігнальны пісталет ім адразу дадзім, каб я яго не страціў дзесьці. Ровно у гэтую шафу, я так разумею. Вось, бо калі яны паспытаюць у нас адразу, то я забудуся, можа. Выкарыстаю занадта шмат, і мы потым не знойдзем. Усе дадзім. Сігнальныя ракеты. Факельная ракета. Я не разумею зараз. Я павінен... Пашферы падыдуць? Угу. Альбо гэта... Што за бутанка такая? Ну, добра, падаецца нармальна зараз. Нормально, сам пастор нічога не хоча прынесці. Не, ён такі, па тыпу. Ідзі, прынясі, калі ласка. І галоўнае, што, каб это, у нас усё было, а ты там сам як-небудзь. Так, ён за нас памоліцца. Нам гэта дакладна дапаможа. Антысептыка. Калі адзін пакладу. То бок літаральна 8 гэтых самых літраў антысептыка. Ён жа важыць да халеры, яго столькі не патрэбна. Дзівосна. Так, паліва, гадзін ад дроў іншых матэрыялаў. О, там вода моя закіпае. Так, 12 хвилин. Оп. Забрали. Так, гэтага нам павінна хапіць. Можа штосьці з гэтага. Стосы паперы, кнігі, вось гэта ўсё можна яму перадаць будзе адразу, тое, што мы тут прынеслі. Нам-то яно не вельмі патрэбна. Не падалося, альбо я павязку бачыў зараз. Ну так, павязка валяецца на зямлі. Не ведаю чаму. Павязкі, мне падаецца, самае простае з гэтага ўсяго. Нейкі брат шэрай маці. Вось літаральна, мне падабаецца ідэя таго, што нас у гульне, якая ў асноўным сканцэнтравана наконт крафта, я зараз кіну ім. Давайте ўсе павязкі перададзім. Гэта ж не павязкі, гэта ж тканіна. Нам трэба зрабіць павязкі з гэтага. Мне падабаецца, што ў гульне, у якой асноўны геймплей гэта якраз такі выжывач і збор ресурсаў. Якраз такі ёсць квесты на тое, каб просто сабраць дастаткова гэтых ресурсаў. Это лагічна. І гэта яшчэ пазваляе гульне забраць у нас велізарную частку ресурсаў, нават калі яны нам шмат далі. Ну, каб збалансаваць вось гэты момант. Так, павязкі 10 штук можам аддаць спакойна. Перадалі. Чаму яны не залічыліся? 1000 адпраўляецца на Гаррі Поттер і філасофскі камень. Для тых, хто не ведае, што зараз адбылося, ёсць магчымасць на канале галасаваць за гульні, якія вам падабаюцца. Вы можете абраць не любую гульню, якая вам падабаецца, і прасоўваць яе праз вашы пункты каналу. Пункты каналу атрымліваюць усе гледачы, незалежнасці, ці ёсць у вас падпіска ці не. Але з падпісачкай вы атрымліваеце трошачкі больш гэтых пунктаў. Але прыкладна недалёка колькасць адна ад адной. Вось. Калі вы прасоўваеце гульню, яна апынаецца на першым месцы, гэту гульню мы потым гуляем у пятніцу. Гульня, якая перамагла. І калі яна перамагае, яе колькасць пунктаў знічаецца да 0. Такім чынам, калі вы закінулі на гульню і яна не перамагла, усё роўна у вас ёсць магчымасць прасунуць яе пазней, колькасць балаў за ёй захаваецца. Так, я зараз аглядаю тое, што мы ўжо бачылі тут. Можа, тут засталося якую-нибудь нейкую ежу, якую я праігнараваў дагэтуль. Па тыпу яна была не вельмі патрэбна. Але зараз нам любая падыдзе, бо нам спатрэбіцца да галерэі.
Не, падаецца нічога. Ну добра, пайшлі тады здабываць. Можа хуценька вады тут з унітазу, не? Тут усё пуста. Штанныя шкарпеты. Газета лічыцца як паліва, не ўпэўнены. Хутчэй за ўсё не. Лічыцца, усё добра. Угу. Тады пойдзем здабываць паліва. Там яго требуецца шмат. Ці ёсць падказка, дзе шукаць? Завея набліжаецца. Знайдзіце зніклых людзей і правядзіце іх. Вось яшчэ тут прапануюць паглядзець і тут. Угу. Добра, пайшлі шукаць гэтых людзей, пакуль дзень. Рэгана, мы таксама выпалі з самалёту, але чамусьці мы для ўсяго гэтага натоўпу рэсурсы павінны нацягаць. Я згодна, што тут трошачкі нас выкарыстоўваюць. Пайдзі туды, пайдзі сюды. Так, пачакайце-ка, тут уже ёсць сігнальны пісталет. Угу. Адкуль ён узяўся? Я возьму з сабою, чаму не? Гаручая распалка. Тыкадзёрні не патрэбны. Зноў жа, я можа нешта тут пакінуў. Тое, што я тады палічыў непатрэбным. Вось кнігі, напрыклад. Тое паліва, якое сабой бы я не цягаў, але ж яно ўсё ж такі паліва. А нам яго нармальна так сабраць патрэбна для іх. Бабок я літаральна з хаты просто бяру і пераношу зараз рэчы ў шафу. Тут дровы. Мне падаецца, гэта я спецыяльна захаваў тут на усялякі выпадак. Ось зараз спатрэбіцца. Вітаю, Кастусь, вітаю. Як у нас справы? Мы знайшлі развалены самалёт, і мы нават выратавалі адтуль чалавека, мы пранеслі яго ад самога самалёта. Зараз мы збіраем рэчы для гэтых людзей, якія тут хварэюць і ляжаць у кам'юніці-цэнтры. Так. Для іх патрэбна шмат паліва, для іх патрэбна шмат ежы. З ежы будзе складаней за ўсё. А у вас тут варштат ёсць ці не? Хутчэй за ўсё няма, так? Нічога тут разлічваць не такое. Дакладна не. Варштат бы мне спатрэбіўся. Просто паглядзець, што я магу зрабіць. Гэты скуры пакуль нічога мне не дадуць. Няхай працягваюць прасушвацца. Можна спаліць піяніну. Так, дык я не ведаю. Яе піяніна будзе шкада, скажем так. Тут навокал шмат дамоў, якія можна просто цалкам разабраць на паліва. А вось піяніну, калі ўжо страціў, то страціў, ты новую не збярэш. У такім выпадке. Але гэта, вельмі, можа падняць настрой. Таму, мне падаецца, піяніну лепей не знішчаць. Калі ёсць магчымасць. Так, наши прыярытэты па збору рэсурсаў. Нам патрэбна ежа, да халер ежы. Нам патрэбна паліва, ужо менш прыярытэтна, але ўсё роўно яго патрэбна шмат. Вугаль будзе аптымальным, бо ён важыць амаль ніколькі і... Так. Вось. Ён важыць амаль ніколькі, але дае шмат... О, ежа. Дае шмат цяпла і надоўга. Я бы сам сабе вугаль цягаў. Просто я не только зашмат яго могу насіць з сабою. Мясцовае паданне, закінутая пячора. Для юнакоў, якіх ужо амаль не засталося ва ўцешнай даліне, пошукі гэтай пячоры разрабіліся адзінай магчымасцю схавацца суровай рэальнасці дальнага рэгіёну, не пасварыўшыся пры гэтым з роднымі. Магчымасць сысці, але застацца. Ага. Так. Будзем аглядаць
Мне тут падаецца, я нават не быў, у меня такое адчуванне. А што чаго вонішча звонку гарыць? Вось гэта самае дзівоснае ў гэтай сітуацыі. Ім літаральна патрэбна, яны пытаюць дровы. О, я дакладна тут не быў. Яны пытаюць, каб мы дапамаглі ім. Блин, This stuff усё will come in новыя handy. нейкія рэчы пачытаць. Першы бункер. Першы бункер. Я нешта пропусціў. Вось яна, нататка. Стары хаваецца невядома дзе, але ён павінен быў пакінуць які-небудзь рыштунак. У любом выпадку іншага выйсця няма. М. Ёсць яшчэ паданні і набегі на бункеры Джоліна. Наніце першы бункер. Паліва, гаручае. Антысептика. Да, халеры патрэбна. А, я не забраў печатки. I think I can use this. Патрон для револьвера. Бутылечка воды. Газеты якія. Не шкада. Кинуть у вогнішча. This will come in handy. Джинсы не спатрэбяцца. У касе няма грошаў, але ёсць патрон. Амерыка? А, Канада, вы бачыце. Адзінае, што я зараз забыўся, гэта было... Я жадаў адзенне даглядзець, якое там я новае сабраў. А я... Для тых, каму цікавыя нарэзачкі. Новая нарэзачка будзе літаральна сёння. Яна будзе праз 30 хвілін ужо выйдзе на канале на асноўным. Можна будзе там паглядзець. Таму завітваю туды, калі будзем ужо скончваць стрым. Давайте пойдем у хату обратно и проверим наш стан нашего одения. У меня там было 2 рэчы, якія я могу апрануць. Дзе ласі? Дык мы на острове. Так. Тут уже полепей. Давайте скинем одразу рэчы непатрэбныя. У Канадзе павінны быць ласі і клёны. Можа, апакаліпсіс так і выглядае. Для Канады гэта калі знікаюць ласі. Так, это не вельмі патрэбна. Это ўсё няхай застаецца. Антысептык. Адзін з іх можна дакладна адпраўляць сюды. Энергетычны напой няхай застаецца. О, антысептыку. Прасцей павязкі са старога вісячага моху рабіць. Будзем збіраць мох зараз. Так, ежа. Якую з гэтай ежы можна пакінуць тут? Найменш эфектыўна, мне падаецца, газіроўка будзе. Персікі. Мы на першыя туды пойдуць. Дзе нашы персікі? Яны шмат важаць, і амаль ніякай энергетычнай штоўнасці не маюць. Але калорый патрэбна да халеры. 16 000. Можа, нам мае сэнс гэта самае папаляваць на жывёл? І гэтага мяса проста насмажыць і аднесці сюды. Здаецца, гэта будзе самае простое. Так, я не ўсё праверыў. Тут з рыштунку гэтага паліва, магчыма, тут было. Газ 2 літры. Так. Это да халеры. Таксама мы бы самі сабе яго пакінулі бы. Было бы ідэальна, але ж мы будзем зараз аддаваць ім. Паліва, якое нам самім патрэбна. Антыбіётыкі. Ці одна бутэлечка гэта лічыцца за... Давайте ўсе 6. Не разумею, чаму паказвае 0. Персікі недооцененыя. Персікі карысная рэч, калі ў цябе... гэта болей суцішальная.
Это не тое. Антыбіётыкі. Усё яшчэ паказвае 0. Чаму? Это дакладна ўжо антыбіётыкі. 6 з 8. Я магу перадаць 2. Вітаю, раёна. Так, Кастусь. Блин, жонка пачаў праходзіць, мы памерлі ад дызентэрыі каля самалёта ў першую ж ноч і прычы, што гуня занадта в умдах. Трэба яшчэ раз паспрабаваць, мабыць. Рэкамендую гісторыю. Часткова рэкамендую гісторыю. Гісторыя даволі простая, скажем так, у параўнанні з выжывачом, з асноўным такім. Гульня спачатку мела толькі выжыванне рэжым. І гісторыю дадалі яшчэ нават не поўнасцю. Гэта існуе зараз 4 эпізоды з 5. Вось, мы зараз у 3-м эпізодзе. Яна пакрыху вучыць цябе ўсяму, калі праходзіць гісторыю. Але выжыванне таксама нармальна. У выжыванні гэта нармальна, калі вы загінаеце. Гэта такі шлях навучання таму, што вы робіце, а што вы робіце не так. Кожным разам вы будзеце вышываць усё даўжэй, і гэта асноўная, скажем так, прыемная частка выжывачэй. Вось. Арыёна, мы... Зараз гэта проста заўвага, нічога такога, это не ламаю гульню альбо нешта такое. Мы размаўлялі з гэтай мужчынай, калі мы аддавалі ідэнтыфікатары, і там была трошачкі, скажем так, некарэктнасць у перакладзе. У ангельскай мове там гаварылася пра тое, што вы бачыце, мы страцілі яго ў самалёце. Па тыпу, ён там памёр. Яна проста спрабавала мякка гэта сказаць пра слова «lost». Але ў перакладзе, хутчэй за ўсё можа, ну, там проста, хутчэй за ўсё можа, з кантэкста не вельмі зразумела. Перакладзена як па тыпу, ён прапаў без ніякіх звестак. То бок мы яго, наадварот, не знайшлі. Вось, там трошачкі блытаніца па сэнсу. Але гэта не вельмі важна. Гэта адзіная фраза, якая не вельмі важна, не ўплывае ніяк на сюжэт, таму ніякай праблемы. Так, я магу для іх... Ведаеце, што я магу, як карысна скарыстацца? У мяне ёсць гарбата і кава. Я магу гэтую гарбату і каву пагрэць і пакінуць. Яна не тое, каб мне вельмі патрэбная, але яна дае, наколькі памятаю, гэтага. Вылетела з головы. Так, бляшаночки возьмем. Дае калорыі. Так, неабходная. Ось, возьмем бляшаночку. І... Пагатуем бляшаночку кавы. 2 штуки. До готовности 10 хвилин. Узяли. І... Бо гэта даволі просты абмен. Мы даем літаральна трошки вады і тое, што у нас просто было ў інвентары кава. І гэта дадатковая... О, там же... Не, там увогуле херня. Там увогуле херня по калорыях. Где там кава? Это обедзве кавы я отдал? 100 калорый. Падаецца, не варта нашага часу. Я лепей вып'ю, можа, одну з іх. Так, где ты была? Вось она. Чаму яна холодная? Яна ж толькі што пакрытая была. Так, пагатуем, пагрэем тую, якая у нас была. Падагараванне да гатоўнасці 7 хвілін. Оп. Адразу вып'ем. Угу. Добрый обмен. Ці я жадаю нешта пакінуць. Можна з ежы скінуць. Гэта ежа не знікае тут, таму можна скінуць амаль усю ежу сюды, якая у нас ёсць. Давайте павагі. Альбо не. Павагі. Мне больш зручна, я прывычаюся ўжо. Так, томатныя супы розныя, вось гэта ўсё пойдзе. Шакаладныя пліткі, злакавыя батончыкі. Што яшчэ? А не тое, каб шмат у нас насамрэч у гэтай ежы. Я пару крэкераў аддам. На гэтым спынюся. Астатнім мне самому спатрэбіцца.
Рэгіёна, ага, дзякуй, я ўсё гляджу, усе з увагі ўпраўляю, а месцамі сапраўды без кантэксту могуць быць памылкі. Гэта зразумела, таму я і проста ж было жаданне дапамагчы. Зноў жа, гэта не вельмі важная размова ў сюжэце, таму гэта не такое па тыпу «О, крытычна, то патрэбна зараз выправіць». Канін заберем з сабой. 30 кілаграмаў. Усё яшчэ занадта. Што я такое цяжкае нашу з сабою? Я ўсё не разумею. Чагосьці дакладна зашмат. Это для складанай сітуацыі. Металло можна выкідваць адразу. Я прыйшоў сюды за тым, каб адрамантаваць сваё адзенне. І так гэтага не зрабіў. О, там ідэальна, там запашавалася надвор'е літаральна той момант, калі я пачаў управляць адзенне сваё. Я яшчэ раз лічваў гэты дзень схадзіць на вуліцу, пашукаць людзей, якія там страчаныя. Так, вось тут. Это на себе берем. Добра. Тое адзенне, якое нам не патрэбна, мы зараз кінем на зямлю. Просто кінем. Я не ждаю его разбирать. Канина, мне падаецца, у меня дастаткова. Самае складанае гэта будзе з антысептыкам, але ж зараз мы будзем увесь мох забіраць, які я не карыстаўся ўвесь час. Рэгіёна, наадварот, вельмі удзячная табе за ўвагі, бо пратэсціраваць пераклад можна толькі падчас гульні, а ў мяне няма столькі часу, каб усё праверыць. Яно яшчэ, я скажу, дапамагае тое, што назірае чалавек, які не займаўся, ну, то бок, заўсёды лепей, калі правярае яшчэ чыі-небудзь вочы, а не свае асабістыя. У такіх рэчах, мне падаецца. Бо пакуль рабіў справу, вока магло замыліцца, і яно не так свяжо адчуваецца. Ну што, пайшлі тады аглядаць усе дамы навокал. Першую чаргу. Бо там можа быць яшчэ карысна тое, што можа проста прынесці ў хату сюды. Альбо даць прыярытэт людзям. Прыярытэт за людзьмі. Пойдзем, можа, выратуем кагосьці. Надвор'е якраз цудоўнае. Самае тое. О, тут два месца ёсць. Бункер і па пападаннях у нас ёсць інфармацыя. Давайте вось так, да чалавека пойдзем па асноўнаму квесту. Вугаль. Я адзінае, што я не падумаў, зараз трэба каля дамоў сабраць вугаль. Я ўпэўнены, што ёсць яшчэ якія не збіраў. 100%. Тут не бачу. Нейкая скрыня з вуглем, калі ласка. Уцякае. Я ж дакладна бачу, яны каля дамоў трымаюць такія скрыначкі, у якіх проста ляжыць увесь вугаль, які патрэбны для хаты. Вось такая. Забіраем увесь. Распалкі не вельмі патрэбна, а ось вугаль так. Гэты вугаль мне самому спатрэбіцца зараз. Яліны і бярозы і ніводнага клёну. Ну, трошечки ёсць, так. Я гавару, можа, гэта апакаліпсіс не таму, што холадна. Можа, гэта звычайны аўторак у Канадзе. Але яны чакаюць канца сусвету толькі з-за таго, што скончыліся ўсе алені ды клёны. Адзіна непрыемнае, што нам прыйдзецца вяртацца амаль да самалёту. І хакеісты. Мы ж не бачылі ніводнага хакеіста. Усё, канец сусвету. Она даволі добра апранута для такого надвор'я. Так. Мы зараз займаемся тым, што шукаем дзесьці... яшчэ нават не блізка. Мы шукаем чалавека, які мог выратавацца. Потым пойдзем да самалёту. Паглядзім, што там з гэтым чалавекам.
Пойдзем зноў да самалёту. І там каля яго ёсць яшчэ 2 месцы, якія можна праверыць. Бункер нейкі і пячору. Можа там нешта карыснае будзе. Так, 1 патрон. Так, з рэвальверам ужо даволі ўсё дрэнна. Калі з'явяцца ваўкі, хутчэй за ўсё буду страляць з вось гэтай сігнальнай ракеты. Бо патроны ўжо не падыдуць. Я ніколі ў гэтай гульні не карыстаўся лукам. Ці варта ўвогуле ім карыстацца? А тыпу, яго карысць тым хутчэй за ўсё, што ты атрымліваеш назад свае стрэлы? Толькі ў гэтым, я так разумею. Просто калі з яго незручна страляць, то ў небяспецы ім не скарыстаешся, а ленью збяжыць проста. То бок, што мне толькі на кролікаў з імі зайцатрусаў паляваць? Добра, ідзем. Нават амаль не змярзаем. На зайцатрусаў і каменчыкі. Ну, мой досвід з каменчыкамі з зайцатрусамі такі сабе. Сігнальны пісталет выкарыстаць у зоне пошукаў і дачакацца адказу. Добра? О! Бачу. Чалавек прыкладна там. Ну, яшчэ ёсць рэжым, у якім увогуле прыбіраюцца ўсе віды зброі. Там лук гэта лепшае, што можа быць. Ну, калі ўжо выбара няма, тады зразумела. Бяроза колькі, а? Ён там хаваецца дзесьці каля хацін. Давайте пазбіраем трошки дрэваў. Бо хутчэй за ўсё каля да самалёта мне прыйдзецца яшчэ развесці дзесьці сабе месца, каб пагрэцца. У меня ж вугля дастаткова, навошта я гэта раблю? Самотны звералоў. Я так разумею, месца, дзе звераловы збіраліся. Чалавек. Куды расці нельга. Я упэўнены, што бачыў святло адсюль. Вось ён. Яго прыйдзецца данесці, я так разумею, так? Let's see what's wrong here. Яшчэ адзін чалавек, якога трэба будзе насіць з сабою. Пакінуй ракеты. Трошечкі ежы ў яго было. Ну, я неяк не на гэта разлічваў. Добра, вяртаемся з ім да гораду. Самим сагрэцца трошечкі. Мне падаецца, нармальна будзе. Павінна быць у цяпле. Не змёрзнем. Такі сабе звералоў. Неўдалы. Пойдзем гэтым шляхам. Што ў нас? 32, 35. У мяне толькі што ж быў прытомны, калі ракету пусціў. Так. Але мне падаецца ўжо хутчэй гульнявая механіка, каб не рабіць кат-сцэны з размаўляючым чалавекам. Трошечкі сэканоміць грошай. Я толькі зараз думаю, калі... Ці гэтыя людзі, якія я ратую, ці могуць яны загінуць, пакуль мяне няма? Ну, па тыпу, не той, што я зараз вось яго кіну. Напрыклад, там дзесьці далёка знаходзіцца яшчэ чалавек, і ён там змерзне.
Бо калі так, то можа мне не варта ісці ў гэтую. Да самалёту і адразу трэба бегчы і ратаваць людзей. Усё астатняе не мае розніцы ўвогуле. Не важна. Так, я не туды іду. Вось там дым, вось на яго трэба ісці. A terrible sound. А ў журнале ёсць нейкі таймінг для задач? Давай зазірнем. Абшукайце схованкі Джопліна, каб знайсці дадатковыя прыпасы, не абавязкова. Хто такі Джоплін? Не ведаю. Прыпасы ў кухонную шафу прынесці, знайдзіце зніклых людзей і прыведзіце іх. Вярніце знойдзеных людзей у грамадскі клуб. Нічога такога. А памерці пакуль не суть можна? Я так разумею, што магчыма. Зараз вось чалавек, якога я нясу, у яго ёсць здароўе, паказальнік здароўя. І калі ён, напрыклад, жадае піць, альбо вельмі жадае піць, альбо змёрз, то тады яго гэты параметр пачынае зніжацца. Як я разумею, калі ён дайдзе да нуля, ён памрэ. Напісана 0 з 3 зніклых людзей. Так, на мапе ёсць яшчэ 2 месцы. Вось гэта і гэта. Але яно не ў тым баку, якім я магу прыбраць яшчэ, забраць рыштунку. О, халяра. Давай кідай на зямлю. I won't leave you behind. That sound. Так. Зараз будзем толькі адпуджваць. Дзе яны? Оу! Я не перезарадзіўся. Чаму яны не напужаліся? О, блін. Халяра. Придется револьвером користаться. Забили. Так. Мне патрэбна мяса з яго. Бо гэта халяўныя калорыі. І скура таксама. Халяра, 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 халяра. Гадзіну зараз будзем тут разбірацца. Так. Ты не замерз тут? I'm gonna take you over. Не, ўсё плюс-мінус добра. Нясем. Чо нясем? Up now. Easy. Ідем до города. Вітаю, Алеандр. Алеандз. Некага Р. Гэта Warcraft Frozen Throne? Не, гэта вясёлая ферма. Not sure I can carry much more. І 1000 яшчэ адпраўляецца на Among the Sleep. Так. До горада мы дайдзем, і хутчэй за ўсё будзе ўсё добра. Адзінае, што ад мяне пахне зараз мясам, якое я здабыў з ваўка. Хутчэй за ўсё гэта прывабіць яшчэ драпежнікаў. Нам нават бачна агеньчык, які ідзе ад гэтага цэнтра. Галоўна, каб мы да нас за намі не прыйшоў нейкі мядзведзь. Вітаю, малоток. Хто сказаў маскарад? Не той маскарад. Можна адпачываць. Так. Дабяремся. Тоді павінна быць усё ў парадку. Яна толькі трохі падмёрзне па дарозе. О, яшчэ даволі нармальна. Я думаў, ужо за гэтым прыгоркам будзе. А, будзем вон там.
Амаль уже на месцы. Вяртаем яе. І трэба будзе дагледзець, што мы там поназбіралі. Мне падаецца, мы набраліся мяса з гэтага воўка. Яшчэ скуру можам скінуць. За цытрусы, разыдзіцеся. Пусці мяне. Дыдзі. Дзякуй. Green fire everywhere. Starting to feel numb. О, мы самі змярзаем. Нічого, гэтую ноч мы правядзем ужо ў цэнтры. Нікуды не пойдзем. The end. The end. Амаль. Яшчэ пару дамоў мы прыйшлі. My family. Воўк. Я палічыў, што гэта воўк, але гэта мой жолудак. Напужаўся. Так. Заходзім. Так, ну тут мы і сагрэемся. Як тебе пакласці, вось там месца ёсць. Так. Ляжы, адпачывай. The sky. Where did it go? Guys, you'll be okay. Все павінна быць у парадку. А наше адзенне. Адзенне было ў парадку. Ужо з гэтым мы разабраліся. Мяса. Сырое. Будзе гатавацца гадзіну. Ну, што парабіць? Я вас пакіну літаральна на хвіліначку, зараз вяртаюся. Я вяртаўся. Наша мяса яшчэ не прыгатавалася. І добра. Літаральна зараз у гэты момант павінна было выйсці відэа на канале, на асноўным канале. Дайце я зараз хуценька пагляджу, ці ўсё добра прайшло. Калі ўсё добра прайшло, то я зараз у чатку закіну вам адразу спасылачку. Можна будзе паглядзець пасля стрыма. Альбо падчас стрыма, каму як. Па жаданнях. Зараз будзе. Так. З'явілася. Добра.
Зараз абагуліць. І адпраўлю у чат. Добра, ёсць. Відэа з'явілася, калі вам цікава, можете паглядзець. Гэта будзе апошняя нарэзка з Стыкса, бо ўжо там такіх удалых момантаў не тое, каб шмат засталося, таму на ім мы хутчэй за ўсё і скончым. Вось. Нарэзачкі яшчэ хутчэй за ўсё будуць, але ўжо паглядзім, як пойдзе, як пойдзе. Так, чакаем гатоўнасці. І гэта таксама. Гэта ўсё мяса з ваўкоў, мы адправім ім вось гэтым хворым на ежу. Мы ўдала даволі забілі гэтага воўка. Бо трэба паглядзець Стыкса яшчэ. Другая частка неблагая ідэя, насамрэч, усё яшчэ. Так, мы прыгатавалі. Калорый яшчэ, да, халеры патрэбна. Нам трэба будзе паляваць на жывёл нармальна, так, каб набрацца столькі. Яшчэ і скуру я не выклаў. Ось адзіная моя памылка зараз была. Кінем. Вось. 3 скуры. Няхай сушыцца. Нават у Дмітрыя ўсё добра. Ці магу я яго глядзець? Не магу. Ён ужо атрымаў свой інсулін і нават яшчэ з запасам, таму некаторы час ён дакладна працягне. Так, я же буду готов праз гадзіну. Можа, за гэты час яшчэ чымсьці карысным заняцца? Я магу адрамантаваць свой рыштунак? Бо моя стрэльба... я магу яе пачысціць. Так, моя стрэльба трошки ў дрэнным стане. Самы момант. Второе мясо не залічваецца? Залічваецца. Просто мне падаецца, яно дае менш калорый. Бо гэта лёгкі варыянт атрымаць больш калорый за той ж самы кавалак. Не, мне падаецца... Літаральна, яно не мае сэнсу. Можна просто взять. Зараз пойду пакладу. Што за Дмітрый? Гэта хлопец, у якога дыябет. Яму патрэбны было інсулін. Канкрэтна з-за яго мы пайшлі у гэты... да самалёту, каб здабыць гэты інсулін. Так. Колькі у нас там? 8900 калорый. Да халеры. Не, астатняе я сабе пакінуў. Лепей ўсё ж такі гэтае мяса цягаць. Пусці, калі недалёка. Што я магу? Усё ж такі адрамантаваць стрэльбу неблагая ідэя ў любым выпадку. Там пастаім тут. Так. Яшчэ можна працягваць далей. У ідэале можна ўвогуле ўвесь ремонт, гэты набор для ачысткі зброі ўвесь выкарыстаць. І у нас будзе прыкладна... мы 6% атрымліваем. Не, ён скончыцца раней. Так. Нічога. Нам гэта зброя патрэбна ў добрым стане. Яшчэ можам паставіць сабе гатавацца вады. Не тое. Вада ў яго. А ў бляшаначку адправім... давайте сабе гарбаткі зробім. Можна рэвальвер яшчэ адрамантаваць. Я чую, гарбатка гатовая. Як расплавіцца толькі праз 37 хвілін, у нас яшчэ шмат часу.
Трэба можа зараз паспаць 2 гадзінкі, бо гэта прыкладна настолькі патрэбна гэтай вадзе ўсей, а не толькі растапіцца, ды яшчэ і... Так, давайте паспім. Больш карысны час выкарыстаем. Я свой спальны мяшок забыўся. Тут быў дадатковы, і гэта мяне зараз выратуе, але літаральна забыўся на свой спальны мяшок дзесьці. Окей, молодчина, а? Так, есть. Вода. Что, она выкипела уже? Какого хера? Так, вода. Расплавление. 54 хвилины. Давайте годину поспим. Угу. Глядим. Закипание яшчэ 46 хвилин. Ладно, добро. Чекаем просто. Ух, надвор'е якое цудоўнае. Паспім ужо да раніцы. Толькі у нас са стомленасцю. 1,4, давайте 5. Угу. Ну, брат, пачнули. Бляшанку это можно кинуть. Окей, ну там еще хворые. Ці закинуть вугаль ім зараз? Тільки гэта будзе. Може я зраблю квест по гэтаму, по вуглю у гэты момент. По паліву. Паліва. 13 гадзін 48, якія патрэбныя. Калі закінуў увесь вугаль, што зменіцца? Яшчэ паказвае 13. 20. Окей. Гэтага недастаткова. Гэтага дакладна недастаткова. Нават калі мы ўвесь вугаль з наваколля збярэм, гэта ўсё роўна будзе херня. Ну, добра. Яшчэ шмат газа ім спатрэбіцца даць. Ну і калорыі наша асноўная праблема. Тады план такі, давайте зараз трошки расплануем. Па ежы. У нас яшчэ нармальна, мы можам самі аглядаць тэрыторыю навокал, але яна можа хутка скончыцца. Гэта ежа я маю на ўвазе. Я думаю пайсці на поўнач і забраць... Ядзінае, што не падумаў, уже часта будзе скончваць. Блин, цікава ж. Я буду скончваць, мне падаецца тады. Я на таго не варта, але зараз я невялічкі план зраблю таго, што будзем рабіць. Так, гэта ежа. Вельмі скончваецца. Ці хочаш параду, дзе ўзяць калорыі і газу адначасова? Не-не-не. Гэта асноўная зараз геймплейны момант. Калі я буду ведаць, дзе я яе ўзяць, гэта ўжо будзе не так весела. Трошкі згубіцца сэнс этой сітуацыі. Так. Ежа у нас амаль скончылася. Добра. Ну, мне падаецца нармальна у нас. Давайте план. У нас ёсць 2 чалавекі, якіх трэба выратаваць. Адзін знаходзіцца на захад ад нас, і яшчэ ёсць недагледжаная тэрыторыя тут, вялікая, з якой можна нешта цікавае знайсці. Яшчэ адзін знаходзіцца недалёка ад дома Молі фермерскай хаты яе. Трохі на поўнач. Гэта даволі далёка. Хоць і можна спакойна дайсці за дзень, але гэта шлях у адзін і адваротны бок, гэта даволі доўга. Таму
я бы зрабіў наступнае. Я бы пайшоў на поўнач, і вось тут ёсць закінутыя хаціны, яшчэ нейкі домік, пункт нязгоды вось тут. Там можна будзе адпачыць, нават калі будзе даволі холадна, мы зможам дабрацца на поўнач. Будзем каля самалёту. Каля самалёту можна сабраць яшчэ, магчыма, сабраць ежы, але я бы заняўся не самалётам, бо самае карыснае мы самалёт уже забралі. Ёсць нейкая пячора, схаваная бліскучая пячора. Вось тут. І ёсць яшчэ нейкі бункер Джопліна, не ведаю. Хутчэй за ўсё там будзе ежа. У пячоры не ведаю што, ёсць проста паданні. Магчыма, там схаваліся людзі некаторы час таму. Можа, мы там нешта знойдзем. Таму я думаю, глядзець гэтыя два месцы. Потым, ужо гледзячы іх, можна будзе прыняць рашэнне, ці пайду я адразу да гораду, альбо дзесьці праз гэтыя горы і каля самалёту, хвоста самалёту я магу выйсці сюды і паспрабаваць прынесці гэтага чалавека адсюль. Прынесці ўвесь шлях да таго самага, да скрыжавання. Это прыкладна будзе ідэя, але мы яе сёння, на жаль, не зробім, бо далёка ісці нават сюды. Калі я палавіну шляху прайду, гэта будзе прыкладна 15-20 хвілін. Якамаз, так. Ну, Брест, радкі. Так. Так і зробім, але, на жаль, ўжо не сёння. У нас ёсць ідэя таго, што рабіць на наступны раз. А наступны раз у нас будзе ў чацвер. Там пабачым. А я зараз прапаную вам пры магчымасці паглядзець відэа. Спасылачка знаходзіцца ў чаце. І я буду ўжо перадаваць вас далей. Паглядзім у нас чым займаецца. Шагрэль зараз гуляю ў сталкера. Першую частку. І ўсё. Больш нікога не бачу. Давайте звернем, можна на ютубе хтосьці ёсць. На ютубе у нас. Таксама нікога. На здзіўленне. Окей, добра, я тады вас перадам далей Шагрэляў. Дзякую вялікі, што прыходзіце. І жадаю вам добрага вечара. Мы побачымся з вами заўтра. Заўтра мы працягваем. Мы толькі скончылі бойку з босам у персоне 3. І у нас загінуў адзін з ключавых персонажаў. Убачце за невялічкі спойлер. Для тых, хто не ведае. Вось, мы будзем працягваць далей, бо зараз персонажы пакутуюць за яго смерць. Паглядзім, што там дальше па сюжэтах. Вам жадаю добрага вечара. Побачимся завтра.